Хвалёный Иисус Христос. Давайте помолимся перед нашей встречей у имя Отца и Сына и Духа Святого. Отче наш. У імя Отца і Сына і Духа Святого. Присядьте, коли ласка. Мы працягваем гаварыць пра сакрамэнты. У той раз падчас нашых сустрэч мы гаварылі пра сакрамент хросту, пра сакрамент біжмавання, таксама пра святую камунію. Гэта так званыя сакраменты утаямнічання хрысціянскай ініцыяцыі, дзякуючы ім мы становімся ў поўні хрысціянінамі. Сёння скажам пра сакраменты ацалення такого духовнага, гэта сакрамент пакаяння і сакрамент намашчэння хворых. У сакраменце пакаяння, яшчэ мы яго называем сакрамент споведзі, так у бытавой нашай мове. Гэта самае важнае, што гэта 5 умоваў, выканаць 5 умоваў сакраменту пакаяння. Гэта распазнаць свае грахі, гэта значыць рахунак сумлення, шчырае жаль за свае грахі, вызнаць свае грахі ў споведзі, выкананне прызначанай пакуты і таксама намер больш не грашыць. Мы ўжо крыху там пачыналі у тыя нашыя сустрэчы гаварыць пра сакрамент пакаяння. Я думаю, што тут няма пытанняў дадатковых, якія маглі б там узнікнуць у вас. Але хацелася б яшчэ раз, я ўжо гаварыў пра гэта, але хацелася б яшчэ раз зазначыць, што выкананне прызначанай пакуты азначае таксама, нават калі ксёндз гэта не агучыў, не толькі, ксёндз можа нам сказаць там 10 разоў памаліся Отче наш, не толькі выкананне гэтай пакуты, але таксама гэта абазначае, што мы павінны паспрабаваць выправіць тое зло, якое мы учынілі сваім грахом. Нават калі ксёндз пра гэта не сказаў. Па-мойму, у той раз я і прыводзіў такі прыклад, што чалавек прыйшоў, сам чалавек расказваў, там не ксёндз, што чалавек прыйшоў да ксяндза аднаго там у Мінску і сказаў, што я ездзіў без білета нейкую колькасць разоў. І ксёндз сказаў пакуту: а ты столькі разоў, колькі ездзіў без білета, купі білеты і іх не выкарыстай. Вось, разумееце, гэты момант, гэта такая ілюстрацыя, што значыць выкананне, паспрабаваць выправіць шкоду, якую я нанёс сваім учынкам. Можа быць, я там добрае імя парушыў якога-небудзь чалавека і гэтак далей. Паспрабаваць яе выканаць. Нават калі ксёндз пра гэта не сказаў на пакуце. Гэта сама істота і вялікая сувязь сакраменту пакуты. Гэта яго такая важная частка. Таму у сакраменце пакуты гэты момант, вось, можа быць, мне здаецца, што мы часта забываем пра гэты момант, што паспрабаваць выканаць тое зло, якое мы зрабілі, гэта таксама вельмі важна. І ёсць такі яшчэ момант, таксама гэта можа быць маё асабістае назіранне, можа вы з гэтым не згодзіцеся, што нам неабходна таксама спавядацца і ацэньваць свае грахі, тое зло, якое мы робім, не толькі па тым эмацыянальным водгуку, які ўзнікае з-за таго, што я зрабіў нейкі грэх, але аб'ектыўна ацэньваць цяжкасць сваіх грахоў. І, можа быць, эмоцыі нам крыху будуць дапамагаць, а крыху будуць перашкаджаць у гэтым. Напрыклад,
пасварыліся з кім-небудзь, не ведаю, на вуліцы, там, у чарзе, у краме. Ну, там можа быць вялікі такі эмацыянальны водгук, і нам это запомніцца, і мы это прынясём з сабой на споведь. Добра, што прынясём, але гэта можа быць не самы вялікі грэх. Часамі бывае так, што ёсць такія грахі, ёсць такое зло, якое мы чынім, але ніхто нам не звяртае на гэта ўвагі, і мы самі на гэта не прывязваем да гэтага ўвагі. І ёсць зло, якое мы чынім, якое з'яўляецца сапраўды вялікім злом, аб'ектыўна, але мы альбо увогуле ігнаруем гэта, альбо лічым гэта невялікім грахом. Таму як бы эмоцыі не паказчык таго, што тое ці іншае здарэнне, тая ці іншая сітуацыя з'яўляецца вялікім альбо меншым грахом. Эмоцыі самі па сабе гэта нашыя сябры, нашыя падказчыкі, як нам правільна жыць у свеце, але мы не па эмоцыях павінны ацэньваць цяжкасць сваіх грахоў. Вось такая моя да вас парада, скажем так, заўвага, можна так сказаць. Ёсць яшчэ адзін сакрамент, які мы называем таксама сакрамент аздараўлення, ацалення, сакрамент намашчэння хворых. Гісторыя гэтага сакраменту, яна якая? Ну, хто прымае гэты сакрамент, скажем так, не гісторыя, хто прымае гэты сакрамент? Гэты сакрамент прымаюць людзі, якім пагражае смерць па прычыне хваробы або старасці. Якім пагражае смерць па прычыне хваробы або старасці. У гісторыі, і чым нам гісторыя важная, што раней у гісторыі было такое, ну я скажу так, злоўжыванне, што людзі, якія адчувалі патрэбу прыняць сакрамент намашчэння хворых, адкладалі прыняцце гэтага сакраменту на той момант, калі яны ўжо як бы зусім развітваліся жыццём, на момант такой агоніі, такі тэрмін можна ўжыць. І таму гэты сакрамент сталі называць апошнім намашчэннем. І такое перакананне ў людзей, што калі да цябе ўжо выклікалі ксяндза, то ўсё ўжо з намашчэннем. Гэта значыць, што там скора ты памрэш, там мы ўсе рыхтуемся вось да этой смерці, і ты прыязджаеш, ну, святая прыязджае з гэтым сакраментам. Але ўсё-такі касцёл заахвоціў, так, 62-65 год, другі Ватыканскі сабор, заахвоціў нас задумацца, ці непразмерна мы адцягваем прыняцце гэтага сакраменту. Гэты сакрамент, так як і споведь, можна прыняць не толькі адзін раз, столькі разоў, колькі будзе такая патрэба. Але такое маё асабістае назіранне, што ёсць злоўжыванне ў другі бок цяпер з сакраментам намашчэння хворых, што я там не кажу там канкрэтна пра вашу сітуацыю, але можа быць тое, што мне так вось удалося бачыць у сваім святарскім шляху, што просяць аб сакраменце намашчэння хворых людзям, якім не пагражае смерць па прычыне хваробы альбо старасці. Тое, што я ўжо вам сказаў. Што, ну, не ведаю, там тэмпература крыху большая, і ўжо там просяць ксяндза, каб намасціў гэтых людзей. Таму, як бы, стараемся ацаніць. Канешне, калі ёсць сумненне, ці гэта сур'ёзны выпадак у канкрэтнага чалавека, розныя бываюць хваробы. Адна і тая ж хвароба можа прывесці да розных вынікаў. І грып можа прывесці, і проста, што там чалавек у школу не пойдзе, а можа прывесці, што і сур'ёзнае штосьці здарыцца. Але калі ёсць сумненне, ці сапраўды мой выпадак, ці выпадак таго, за каго я нясу адказнасць, майго сябра ці майго роднага, гэта сур'ёзны выпадак, што ці пагражае яму смерць па прычыне хваробы альбо старасці, то лепш выклікаць святара, паклікаць, каб ён прыехаў, і святар тады, калі прыязджае з намашчэннем, то удзяляе намашчэнне
калі чалавек можа паспавядацца, споведь адбываецца, бывае, што кантакт з рэальнасцю страчаны ў чалавека, а таксама удзяляе святую камунію. Калі ёсць сумненне, заўсёды лепш падысці, спытаць і лепш запрасіць. Але каб пазбягаць нам двух такіх радыкальных момантаў і не запрашаць, не адцягваць запрашэнне святара да хворага на апошні момант, калі ўжо зусім адбываецца агонія, і з другого боку не клікаць святара без такой вялікай патрэбы, без якой-небудзь вялікай такой хваробы ці аслаблення чалавечых сіл. Я памятаю, калісьці ў Мінску да мяне запрасілі да адной жанчыны, я там прыехаў, яна там не вельмі так хадзіла ў касцёл, не вельмі была такой актыўнай каталічкай. І я ўжо малюся, сказалі, намасціць, трэба гэтую жанчыну. Я ўжо малюся над ёй, я так ужо замахваюся на яе намасціць. Яна кажа, пачакайце, я адразу памру ці не? Кажу, гэта штука Бог ведае, але добра, што вы мяне запрасілі. Можна так сказаць, але запрасіла яе сястра, яе, та, якая больш была актыўная ў касцёле. Яна такая узяла адказнасць за гэтага чалавека. Таму у сакраменце намашчэння хворых ёсць две тэндэнцыі, якія, мне здаецца, ёсць у нашым касцёле. З аднаго боку, альбо зусім пазбягаць гэтага сакраменту, бо калі ксёндз прыедзе, то ўжо, вось як яна думала, трэба ўжо будзе паміраць. А з другого боку, без прычыны, асабліва вось будзе гэты дзень хворых, успамін Маці Божай з Люрд, то хай гэты сакрамент прымаюць не ўсе прысутныя ў касцёле, а хто асабліва мае патрэбу, каму пагражае смерць па прычыне хваробы альбо старасці. Вось гэтыя два моманты мы з вамі агучылі. І святар, толькі святар, біскуп ці святар звычайны могуць удзяліць гэты сакрамент. Яны удзяляюць гэты сакрамент, карыстаючыся алеем. Гэта называецца алей хворых. Вы будзеце без жмавання прымаць алеем хрызма. Ёсць два такія, скажем так, літургічныя алеі ў нашым касцёле. Алей хворых і алей хрызма. Алей хворых выкарыстоўваецца менавіта пры удзяленні гэтага сакраменту хворых. Сакрамент хворых мы удзяляем з надзеяй, што гэтаму хвораму Бог дасць аздараўленне. Але, магчыма, Божая воля будзе іншая. І сітуацыя, увесь жыццёвы кантэкст гэтага чалавека будзе іншы. І таму можна сказаць, што самая галоўная ласка намашчэння хворых гэтага сакраменту гэта дапамагчы чалавеку трываць у цярпенні, які звязаны з хваробай, са старэлым узростам і гэтак далей. Дапамагчы трываць у цярпенні, годна перанесці сваё цярпенне. Скажам так, крыху па-іншаму. І калі хтосьці адчувае, ведае, што яму запланавана сур'ёзная аперацыя, можна сказаць з вялікай упэўненасцю, што яму пагражае небяспека вялікая па прычыне яго стана здароўя. Нават калі ён выглядае, як адзін з нас, хто не церпіць на якую-небудзь хваробу, калі пагражае сур'ёзная аперацыя, таксама трэба прыйсці і папрасіць святара аб гэтым сакраменце, каб годна перанесці сваё цярпенне, якое у нас будзе, скажам так. А калі у чалавека няма свядомасці, каб паспавядацца і прыбыў да яго святар, то сакрамент намашчэння хворых таксама змывае усе грахі. Калі няма свядомасці, бывае і такое, што не можа чалавек паспавядацца, і свята сваёй улады дадзена яму ад касцёла, ад Пана Бога,
адпускае гэтаму чалавеку грахі і ўсе пакаранні, якія гэты чалавек учыніў пры сваім жыцці. Таму хацелася б вас заахвоціць вельмі адказна ставіцца да сакраменту намашчэння хворых, каб з аднаго боку зноў жа не адцягваць, не чакаць, што чалавеку стане зусім кепска, а з другого боку не прымаць гэты сакрамент без прычыны, без патрэбы. Калі нам пагражае штосьці сур'ёзнае, хвароба, альбо нашыя сілы аслаблі па прычыне старасці. І гэты сакрамент можна прымаць нават некалькі разоў, няма якога-небудзь абмежавання. Ёсць яшчэ два сакрамента, якія мы называем сакраментамі служэння супольнасці. Гэта сакрамент сужэнства і сакрамент пасвячэнняў. Яго раней называлі у нашым бытавым абіходзе і так далей захоўваецца. Мы называем яго сакраментам святарства. Сакрамент сужэнства – гэта сакрамент, калі два хрышчаныя, мужчына і жанчына, якія самі добравольна выбралі сябе і вырашылі заснаваць сям'ю, Бог благаслаўляе гэтых людзей. Тут ёсць у нашай абраднасці хрысціянскай ёсць розніца паміж намі, католікамі, лацінскага заходняга абраду і католікамі усходняга абраду. У адрозненне ад нашых братоў праваслаўных мы лічым, што гэта не святар удзяляе сакрамент сужэнства, а што яны адно аднаму удзяляюць гэты сакрамент, а святар гэта пацвярджае. Крыху ёсць іншая думка ў нашых братоў праваслаўных. Яны лічаць, што святар ўсё-такі больш важны элемент у гэтым дзеянні абрадавым. Вось. Я, як той, хто некаторы час быў звязаны з касцёльным судом, магу сказаць, што бываюць выпадкі. У касцёле няма разводаў, немагчыма проста сказаць, што вы сёння былі абвенчаныя, заўтра вы ўжо не абвенчаныя, бо вам захацелася так, як згодна з дзяржаўным заканадаўствам. Але як той, хто быў звязаны з касцёльным судом, то бываюць выпадкі, калі людзі звяртаюцца ў касцёльны суд і ставяць такое пытанне. Ці мы сталі мужам і жонкай перад Богам, калі мы заключалі сужэнства? Не той, што мы муж і жонка, і мы там разышліся па нейкай прычыне. Ці мы сталі мужам і жонкай з самага пачатку? Можна паставіць такое пытанне. Касцёльны суд не часта выносіць такія вердыкты, але бываюць выпадкі, напрыклад, што чалавек утаіў якую-небудзь важную інфармацыю пра сябе, не расказаў, уступаючы ў сужэнства, яго заключаючы, не расказаў якую-небудзь важную інфармацыю пра сябе. Напрыклад, там ёсць хлопец, дзяўчына, яны сустракаюцца, і не ведаю, хлопец не расказаў пра сябе, што ў яго ёсць сур'ёзнае захворванне. І калі б гэтая асоба, гэтая дзяўчына ведала пра гэта, яна б, магчыма, не заключала сужэнства. І тады, ёсць ужо сумненне, ці яны сталі мужам і жонкай, бо быў гэты падман. Быў гэты падман, і я вам скажу, што нават і ў свецкім праве ёсць такі момант. Адна справа, калі згодна са свецкімі гэтымі патрабаваннямі дзяржаўнага заканадаўства ёсць пытанне аб разводзе, а ёсць пытанне прызнання нядзейсным сужэнства з самага пачатку. Калі, напрыклад, дзяржава можа сказаць, што вы з самага пачатку ніколі не былі мужам і жонкай. Напрыклад, не ведаю, там яна, умоўна кажучы, жанчына, малады спецыяліст, будуе там кватэру, можа атрымаць льготны крэдыт, асабліва, калі яна будзе
маладым спецыялістам заключыць сужанства. І яна вырашыла фіктыўна, умоўна кажучы, гэтая жанчына фіктыўна вырашыла з кімсьці распісацца. Калі пра гэта даведаюцца дзяржаўныя органы, яны паставяць не пытанне, што іх трэба развесці, яны паставяць пытанне, што яны з самага пачатку не былі мужам і жонкай, бо ў іх не было волі, намеру, інтэнцыі быць мужам і жонкай. Разумееце? І тое самае часамі бывае і ў касцёльных вось нашых гэтых судах, што часамі ці падман нейкая сур'ёзная прычына, нейкая сур'ёзная перашкода. Вось, таму ёсць такія моманты, але калі мы, святары, заўважаем у кагосьці з вас такі момант, дзе можна сужанства падставіць пад сумненне, то мы асабіста з вамі тады і гаворым. Сужанства заключаецца для добра саміх маладых сужонкаў і для нараджэння і выхавання дзяцей. Касцёл лічыць, што неправільна, калі бацькі не хочуць, адмаўляюцца нарадзіць і выхаваць усіх дзяцей, якім Бог ім дае. І захвочвае усіх дзяцей, якім Бог дае, калі адбылося зачацце, усіх дзяцей пастарацца нарадзіць і выхаваць. Гэта адна з мэтаў сужанства. А таксама адна з мэтаў сужанства – гэта узаемная дапамога адно аднаму мужу і жонцы. Таксама з гэтым звязана той момант, што заключаючы сужанства з чалавекам, які не з'яўляецца асобай таго самага веравызнання, што і мы, каталічка там ці католік, з некатолікам. Гэта можа быць таксама выпрабаванне для нашага сужанства. Бо потым узнікаюць пытанні, дзе хрысціць дзяцей, згодна з якімі абрадамі іх выхоўваць, пайсці ў нядзелю у такі храм ці ў іншы. Касцёл не забараняе, калі, напрыклад, католікі праваслаўныя хочуць заключыць сужанства, то можна папрасіць праз свайго ксяндза дазвол у біскупа на гэта, на такое сужанства, але касцёл тады заўсёды перш, чым біскуп дасць такі дазвол, трэба будзе падпісаць якія дакументы. У першую чаргу, што я, хто з'яўляецца католікам, што я абяцаю, што мае дзеці будуць ахрышчаныя ў касцёле і будуць выхаваныя згодна з каталіцкай верай, а сам я каталіцкую веру захаваю. Ёсць такі момант. Таму, можа быць, гэта не першае пытанне, якое ўзнікае у сямейных гэтых сітуацыях мужчыны і жонкі, але гэтае пытанне варта улічваць таксама. Я памятаю, што да сужанства ў мяне рыхтавалася адна пара, яна была такая актыўная праваслаўная, ён такі быў актыўны католік. Я кажу, хочаце павянчацца, будзем цяпер звяртацца да біскупа, але напішыце, што католік напіша, я зраблю ўсё магчымае, каб все мае дзеці былі ахрышчаны ў касцёле. І эта праваслаўная жанчына сказала, а я супраць. І што нам рабіць у гэтым момент? Разумееце, у гэты момент вельмі таксама, можа быць, і не так часта ўзнікае, але можа ўзнікнуць таксама, і гэта варта улічваць. Дзякую за вашу ўвагу. 7 сакраментаў мы прайшлі. Калі ёсць пытанні, назапашвайце, будзеце і згадаваць. А зараз устаньце, калі ласка, і памолімся. Давяраем добраму Богу, таксама Маці Божай, нашу падрыхтоўку. Вітай, Марыя, поўная ласки.
У імя Отца і Сина і Духа Святого.